Ой. О, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Я попросил казачников з усяго свету даслаць свае новыя казки. Яны адгукнуліся, і вось колькі кніжак мне падарылі. Ужо чытаю другі дзень, адарвацца не магу. Вочы самі закрываюцца, а я ўсё чытаю да чытаю. Усё дзеля вас, мае даражэнькі. Самыя цікавыя казкі пераказваць вам буду. Ну, а пакуль одну хвіліночку вочы заплюшчу і перадыхну трошки. Ой. О, дядуля. Спить? Ти что? Привітай! Тишай, буслик. Не бачиш? Спить у нас дядуля. Як спить? Спить. А чому? Ён з нами гулять не буде? Ой, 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 мои маленькие, пробачьте. Это ж я вас чакал, ды носом заклявал. Носом? Ага. Ой, вельми долго книжки читал, мало спал и почал торкать носом нібы дзюба. Ой-ой-ой-ой. А як гэта? Як? Ось так. Так? А у вас, дядуля добродей, няма дзюбки? Няма. Ці ви вирішили птушкою стать? Може, так само буслика. А нам нічого і не сказали. Ой, ну навыдумляли. Ой, я птушка. А что? З нашого дядулі отрымається цудовний бусик. Тільки йому крили і дзюбка потрібна. Ой, я буду лопать крылами и марить. А чому і ні? И буду летать у облаках. Буслы летають не так високо. У облаках летають самоліти, а птушки трошки ближче до землі. І усі почнуть говорити. Увага, увага, усміхніться. Зараз вилетить птушка. Всі будуть говорити так. Усміхніться, зараз вилетить добродій. Ну, насмешили вы меня. І нема нічого смішного. Носом виклявали. Я, І в облаках ви літали. так само я. Але я кляваў носом і лятаў у облаках у пераносным сэнсе. Як так у переносном сенсі? Розтлумачте, коли ласка, кого і куди ви перенесли? І куди ви перелітали? Ну, нікуди я не пералятаў і не пераносіўся. І дзюбы у мяне таксама няма. Дядулечка, ви нас зусім заблитали. Ой, перенесите все на своє місце, коли ласка. І розтлумачте, що до чого. З задавальненнем. Кляваць ці торкаць носом кажуць пра таго, хто выпадкова седзячы заснуў. Теперь зрозумела. Ви водите головой, притом птушкой дюбой. Ось так. Менавіта так. А хто тоді у облаках літає? Так гавораць пра таго, хто пра нешта марыць. Вось я сёння мару про тое, што праз некаторы час вырасту і стану вялікай птушкай і пляцу далёка-далёка. Галоўнае добра выспацца перад палётам і не кляваць носом. Ну, правильно ж вы ўсё зразумелі. А зараз дапаможаце мне вось гэтыя кніжкі раскласці па месцах? Толькі калі вы нам казку пачытаеце. Ага. Даю слово. І дзе яно? Што яно? Ну, ваше слово. Ой, може, яно куди-небудь закатилося? О, Знайшлі? нічого під столом нема. Ой, напевно, ваше слово, як колобок, далеко-далеко покатилося. Що за тебе, бусличок? Тобі слово дали, треба було тримати. А я не утримав його, і воно покатилося. Причим немаведомо куди. Ну, не хвалюйтеся вы так.
слова нікуды пакаціцца не можа. Ага, дзе ж яно падзелася? Слова можа вельмі хутка вылеціць, як верабей. Тады яго дакладна не зловіш. Я зноў заблытаўся. Так паляцела ваше слово ці пакацілася? Калі слова даюць, это значыць абяцаюць нешта выканаць. Вось яно што! Значыць, вы абавязкова нам казку пачытаеце перад сном. Так, і яшчэ мультыплікацыйную казку пакажу. Даяце слово добрадзея? Даю! Куфар чароўны, калі ласка, перанясі нас у мультыплікацыйную казку. Вось. А зараз, деточки, мои любые кветочки, давайте збирать книжки, мыть тварики и чистить зубки. Даю слово, што ўсё хутка зраблю. І я. Вось і цудоўна. Дядулечка, вы нам Так. казку, як і абяцалі, пачытаеце? Обовязково. А зараз вочки закрываются, сны казки починаются. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай.